археалагічны гурток дзейнічае на кафедры археалогіі спецыяльных гістарычных дысцыплін Беларускага дзяржаўнага універсітэта з 2004 года. Ён быў заснаваны выкладчыкам, магістрам археалогіі Віктарам Сцяпановічам Абухоўскім. Затым у розныя гады кіраўнікамі гуртка былі Міхась Міхайлович Чарняўскі, Александр Уладзіміровна Вайтовіч, Уладзімір Александрович Плавінскі. З 2016 года гуртком кіруе Паліна Сергеевна Курловіч-Бяляўская. Мерапрыемствы гуртка наведвае каля 10-15 студэнтаў розных курсаў гістарычнага факультэта. Перыядычнасць сустрэчаў раз на тыдзень. Як правіла, яны ажыццяўляюцца на кафедры археалогіі спецыяльных гістарычных дысцыплін. Часам праводзяцца выязныя заняткі ці заняткі ў іншых установах. Праца археалагічнага гуртка складаецца з 4 блокаў. Першы блок мае на мэце паляпшэнне ўзроўню падрыхтоўкі студэнтаў, якія цікавяцца археалогіяй. У 2015-16 навучальным годзе пад кіраўніцтвам супрацоўнікаў кафедры спецыялістаў Інстытуту гісторыі праводзіліся заняткі па археалагічнаму матэрыялазнаўству, крамянёвых артэфактах, ляпной кераміцы, ганчарнай кераміцы і шклу, а таксама па археалагічным малюнку. З лекцыямі, звязанымі з тэматыкай сваіх даследаванняў, выступілі беларускія навукоўцы. Яны распавялі аб раскопках пахавальных помнікаў бронзавага веку і ранняга сярэднявечча на тэрыторыі Беларусі. У 2016-17 навучальным годзе студэнтаў быў прапанаваны цэлы курс заняткаў па тапаграфіі ў археалогіі. Таксама ўдзельнікі гуртка займаліся археалагічным малюнкам, эксперыментальнай археалогіяй і картаграфіяй ў археалогіі. З лекцыямі, звязанымі з тэматыкай сваіх даследаванняў, выступілі айчынныя і замежныя археолагі. Студэнты даведаліся аб асаблівасцях спалучэння рэчавых і пісьмовых крыніц у даследваннях, а таксама аб асновах польскай методыкі сумеснага антраполага-археалагічнага вывучэння помнікаў. Былі прачытаны лекцыі аб паходжанні і рассяленні славян па антрапалагічных даных, аб асноўных тыпах хрысціянскіх крыжыкаў позняга сярэднявечча, гісторыі дзяржаўнага эрмітажа, аб раскопках маскоўскай крэпасці Сокал на тэрыторыі паўночнай Беларусі. Праца працягваецца і ў новым 2017-18 навучальным годзе. На гуртку былі прачытаныя лекцыі аб развіцці археалогіі ў Вяцкім дзяржаўным універсітэце за апошнія 10 год, а таксама аб методыцы падводных археалагічных даследаванняў рэк і азёр. Другі блок прадугледжвае падрыхтоўку студэнтаў да самастойнай палявой працы. З гэтай мэтай праводзіліся археалагічныя разведкі на тэрыторыі Вілейскага і Стаўбцоўскага раёнаў. Былі знойдзены новыя невядомыя раней археалагічныя помнікі, а таксама даследаваны стан вядомых у літаратуры аб'ектаў. Сябры археалагічнага гуртка прымалі актыўны ўдзел на ўсіх этапах падрыхтоўкі і правядзення археалагічных разведак. Вельмі істотным для павышэння прафесійнай падрыхтоўкі студэнтаў з'яўляецца іх удзел у археалагічных раскопках на тэрыторыі Беларусі і па-за яе межамі. Сябры гуртка паспяхова выконваюць лабарантскую працу падчас археалагічных практык Беларускага дзяржаўнага універсітэта і камеральныя апрацоўкі выяўленых матэрыялаў. Акрамя таго, групы студэнтаў выязджаюць на археалагічныя раскопкі ў Польшу і Расію. Трэці блок мае на мэце заахвочванне студэнтаў да заняткаў навуковай працы. У верасні сябры археалагічнага гуртка традыцыйна рыхтуюць даклады па выніках свайго ўдзелу ў археалагічных экспедыцыях. Большасць студэнтаў удзельнічае ў працы навуковых канферэнцый і падрыхтоўцы публікацый. Так, за апошнія 2 гады сябры гуртка прынялі ўдзел у працы 8 навуковых канферэнцый, у тым ліку міжнародных, і 2 археалагічных школ. Шэраг дакладаў, прачытаных на канферэнцыях, быў апублікаваны. Чацвёрты блок працы прадугледжвае папулярызацыю археалогіі і гісторыка-культурнай спадчыны. З гэтай мэтай студэнты рыхтуюць невялікія публікацыі, а таксама праводзяць папулярызатарскія мерапрыемствы, напрыклад, прэзентацыя настольнай гульні «Балецкія археолагі», выезды на аб'екты гісторыка-культурнай спадчыны, наведванне музейных экспазіцый. Давайте запытаемся пра планы археалагічнага гуртка ў яго кіраўніка. Археалагічны гурток мае вялікія планы на будучыню. Пашырэнне тэматыкі заняткаў, захвачванне яшчэ большай колькасці студэнтаў для ўдзелу ў навукова-даследчай працы, рэалізацыя студэнцкіх праектаў, звязаных з эксперыментальнай археалогіяй, выкарыстаннем інфармацыйных тэхналогій археалогіі і папулярызацыя гісторыка-культурнай спадчыны. Інфармацыя аб дзейнасці гуртка даступна ў сацыяльных сетках і на сайце гістарычнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Thank you.